Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія парафіяне, слухачы нядзельнай пропаведзі. У акламацыі перад Евангеліяй мы пачулі словы з Евангеллем Мацвея, 4 главы, вельмі нам вядомыя: «Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Гасподзь не сказаў, што не патрэбны нам хлеб. Ён сказаў, што не хлебам адным будзе жыць чалавек. Это значыць, што хлеб нам патрэбны. Мы добра разумеем, бо мы ў целе, мы не анёлы, мы людзі. Нам трэба есці, нам трэба апранацца, у меру мець некія запатрабаванні матэрыяльныя, мы ў свеце жывем, это нормально. Але важна, каб Божыя дзеці ў гэтым свеце выстаўлялі прыярытэты ежы і разлічалі духоўную ежу ад матэрыяльнай. Яна патрэбная і адна, і другая, але, на жаль, вялікая колькасць хрысціян, так назіраем крызіс такі, да, хрысціянства, што духоўнай ежай не кормяцца альбо так мінімальна. Больш пасцяцца у духоўнай ежы, ніж матэрыяльнай. І гэта праблема наша сучасная. Бо сёння з матэрыяльнага боку гледзячы, у нас ужо ёсць усё. Чым сёння здзівіш чалавека? У ежы, у адзенні, у аўтамабілях, у самалётах. Чым здзівіш чалавека сёння? А вось духоўна марна. І гэты духоўны голад, ён так бачны ў свеце. А д'ябал робіць усё, каб людзі духоўна не карміліся, і спакушае нас матэрыяльным. І так моцна спакушае, што мы забываем пра сваю душу. Давайте успомнім тры спакусы Езуса на пустыні. Першая з іх якая была? Адносна ежы. Калі Езус згаладаўся, то д'ябал яму кажа: «Сказано ў Пісанні, і ты можаш з камня зрабіць хлеб, паеш». Што Езус адказвае д'яблу? Гэтымі словамі: «Не хлебам адным будзе жыць чалавек, адыдзі, сатана». Езус нам паказвае, браты і сёстры, што голад матэрыяльны, голад цялесны, нават калі ты з голаду памрэш, то не надо гэтага баяцца. Отец Максіміліян Марія Кольбе паміраў медленно з голаду, аддаючы сваё жыццё за чалавека. І сёння ён у небе. І па сённяшні дзень это чалавека ўспамінаюць, вялікага чалавека. Духоўны голад найстрашнейшы, таму што калі ты душу сваю не корміш, загубіш яе. Навекі, не часова, навекі загубіш. І таму то, што д'ябал нам прапануе сёння, да, адхіляючы нашу увагу ад духоўнай працы, да, гэта заўсёды будзе спакусай. Калі ў цябе у галаве ў нядзелю узнікае думка, што выбраць, пайсці ў храм альбо заняцца некімі справамі зямнымі, іншымі, ну, там, важнымі для сябе, нават самымі важнымі, то ніколі не думай, хрысціянін, што трэба выбраць. Адразу выбірай першае. Ідзі ў храм. Адкідай пакусы, таму што это спакуса. Бо Божы закон нам кажа: шануй святы дзень. У нядзелю і святы каталік, веруючы, павінен удзельнічаць ва Эўхарыстыі. Кармі сваю душу, чалавек, раз у тыдзень кармі сваю душу. Супрацьстой спакусе д'ябла. Любой. Если он тебе выставит любой авторитет, приоритет и скажет: «Надо обязательно сегодня. Сейчас будем готовиться в школе, рынки, туда-сюда бегай». Все успеешь, все зробіш. але ніколі не стаў на першае месца матэрыяльных справаў як хрысціяне. Прайграеш. Ойчынька, я не паспяваю, я працую, нядзелю будую дом. Хто ў нядзелю будуе дом? У Евангелі сказано: калі будуеш на пяску, то прыйдуць выпрабаванні, сатана ударыць в твой дом, і ён будзе знішчаны. Дом будуюць на скале, а скала — это Езус. Это не цемент, это не кирпичи, это не дрэва. Камень есть Езус. Калі будуеш з Езусам, то дом твой выстаіць. Калі не, каму ён астанецца? І ці ўвогуле астанецца? Это прывожу як прыклад толькі, да? Запамятайце, мае дарагія, усё, што прапануе нам злы дух гэтага света, што нас адводзіць ад духоўнай ежы, это спакуса. Далей, першае чытанне кнігі прарока Ісаі. Паглядзіце, якія моцныя словы нам Господь пакінуў. Сасмаглыя. Усе ідзіце да водаў. Вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Куды Господь адпраўляе? Да якіх водаў? Это Ён. Нават як грошай не маеш, ідзі да Господа. Храм у нас открытый, ты пожертвование ложишь там, или собирается у часе мши святой ахвяраванне, да? Можешь ложить, можешь не ложить. Таксы нема в костеле. И там на входе не написано: «Заплати 50 евро и входи в костел». Тут ты заспокаиваешь голод своей души, своего сердца. Тут. И никто, кроме Господа, этого не даст тебе. Идите, купляйте без серебра, без платы за вино и молоко. Ты платишь за Евхаристию? Чем ты можешь заплатить за кровь и тело Господа? Чем? Какие гроши ты заплатишь за это? А это хлеб життя. Хто споживає моє тело и п'є мою кров, має життя, сказав Єсус. Это Єсус сказав. И это твой один хлеб души твоей, которым кормячись, ты рыхтуешься на вечность. А Єсус каже, хто не споживає, не має життя. І што твоя ежа? Далей словы яшчэ мацнейшыя. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам? Прыслухайцеся да гэтых словаў. Не? Я бачу ў іх такі сэнс. Мы зачастую отваливаем, вот это слово, пробачьте, оно может не зусім, оно, але каб вы зразумелі, отваливаем кучу денег на матэрыяльныя справы. Неважно, што гэта ежа, убранство, не ведаю, там, что угодно матэрыяльнае. Новые телефоны, компьютеры, еще что-то. А якая наша духовная інвестицыя? А Господь кажа, вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам. Это все про мяне. Это не даст тебе жизни. Это немножко побалует тебе в этом свете. Неважно что, материально, оно побалует тебе немножко. Потешишься как игрушкой, телефоном новым или еще чем-то положишь потом. И горькое тебе будет это все, когда в душе твоей пустота. И голод дальше. Мы, знаете, правда, як дети малые, радуемся неким новым рэчам. Это нормально. Але хутка мы разочаровываемся в них, потому что привыкаем, и все, и опять голод. Души и сердца не накормишь ничем материальным, ничем. Этим хлебом есть Господь. Каб мы разумелі гэта, то паўнюткія храмы былі б кожную нядзелю. Паўнюткі. А мы тратим, там ездим, там той же вишневый фестиваль в Глубоком, интернет кишит, Инстаграм роликами, там где-то что-то вводишь, оп, Глубокое, вишневый фестиваль. Это не благо. Это не благо. Людям надо развлечений, людям надо отдохнуть, это все прыгожа, да? Але что мы робім для души? Для сердца? Фестиваль прошел, и забыли. Картинки остались прыгожыя. Они радуют твое сердце? Не думаю. Ты остаешься один с своим сердцем, своей душой. Ты остаешься с сатаною. И кто заспокоит твое сердце, твой голод, кроме Господа? Никто. Никто. «Слухайце уважліва мяне, — кажа Господь, — и спажывайце, внимание, добро». Что такое добро? «Няхай душа ваша насытится туком». Бог ёсць найвышэйшае добро. Бог ёсць найцэннейшы дар хлеба. Это Эўхарыстыя. Я цешуся, што многія парафіяне ідуць да камуніі. Не спажывай камуніі так хладнокровно, з сэрцам і душой спажы, што каб Езус заспакоіў голад тваей душы. Сэрцам ідзі да Езуса, сэрцам, со сваім болем, со сваімі праблемамі, со сваім голадам. Таму што сасмаглыя, Езус кажа, ідзіце да водаў, я вам заспакою голад. Я успокою твое сердце. Ты не можешь прабачыць, ты не можешь успокоиться, иди до крыніцы прабачэння. Это Иисус. И Он даст тебе силы и ласку, каб прабачыць. Нервуешься, раздражаешься на ближних. Кто успокоит тебя? Кто тебя вылечит? Иисус. Калі ты прыйдзеш да яго як да лекара, калі ты яму аддасі эту боль и раздражительность, аддавайце Богу гэта. З чым мы идём да Эўхарыстыі? Господь хоча, Ён калі нас корміць, да, Ён забірае у нас, аддае нам любоў. Только надо аддаваць яму эту боль. Не просто иди до коммунии, а иди с болем, со своими проблемами, со своим голодом. Иди и отдавай. Это ахвяра. Тут все Господь знішчае то, что не Божие. Але Ён хоча супрацоўніцтва, хоча свядомасці, хоча любові. І закончу наши думкі словамі апостала Паўла да паслання да рымлян, у другім чытанні мы іх пачулі. Калі Езус займае у тваім сэрцы прыярытэт і радзі яго ты прысвячаеш свой час, то што цябе адлучыць ад яго? І Павел кажа: «Хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, ці пераслед, ці голад, чуеш? Ці голад, ці галеча, ці небяспека, ці меч». Што і хто цябе адлучыць ад Господа, калі ён будзе тваім хлебам? Ніхто, нішто. Таму, мае парафіяне, вам дзякую яшчэ раз за тое, што вы знаходзіце час для духа, для сэрца, што вы ў Божым храме ў святую нядзелю. І корміцеся, карміцеся, карміцеся. Господь дае нам все, што нам патрэбна на даны момант. Господь, і ўсю славу Табе аддаем за гэта. Амэн.